Грыбны дожджык. У канцы вясны Янка скончыў другі клас мастацкай школы. А цяпер лета, і хлопчык з мамай жыве на дачы. Але нават там ён не перастае маляваць. Вось і цяпер Янка малюе аблокі. А яны такія белыя, пухнатыя. Заўважыўшы, што іх малюе хлопчык, важна надзьмуліся, расчырванеліся на сонцы. «Я буду кветкай», — вырашыла прыгожая светла-ружовая аблачына і тут жа ператварылася ў нябесную ружу. Янку спадабалася пухнатая ружа з воблака, і ён яе намаляваў. «А я буду зорачкай», — прыдумала другая аблачына і расцягнула свае пухнатыя пярынкі ў розныя бакі. Янка ўбачыў аблачыну зорачку і намаляваў яе. «Я хочу быть слоником, а я коником, а я кошечкой, а я собачкой», — зашумелі аблокі ад задавальнення. Янка старанна дамаляваў іх на карціне і пабег паказваць сваё тварэнне маме. Пухнатыя аблокі аж падскоквалі ад шчасця, што іх намаляваў на карціне маленькі мастак. «А цябе ён не намалюе», — крыкнулі беленькія аблокі шэрай хмарцы. «Ты непрыгожая». Шэрай хмарцы стала так крыўдна. Яна зморшчылася ад смутку і схавалася за ўзгорачкам у вузенькай лагчыне. Ёй захацелася плакаць, але раптам унізе яна ўбачыла блакітную кветку на тонкай ножцы. Кветка схіліла галоўку да зямлі і жаласна пішчала. «Пить, — просила кветка, — я хочу пить». «Што ж гэта я? Трэба зараз жа напаіць яе», — зразумела хмарка і паліла кветачку кропелькамі сваёй вадзіцы. А тая тут жа падняла галоўку, з удзячнасцю паглядзела на хмарку і усміхнулася. «Я павінна ляцець у лес і напаіць усе расліны, бо яны могуць загінуць у такую спякоту», — падумала добрая хмарка. Яна выплыла з лагчынкі і, не звяртаючы увагі на ганарлівыя аблокі, паспяшалася ў лес. Там хмарка шчодра паліла цёплай вадой усе дрэвы, палянкі, горачкі і лагчынкі, а ўслед за гэтым на зямлі пад кустамі і дрэвамі сталі расці ягады і грыбы, бо вада, гэтак жа як і сонечнае святло, патрэбна ім усім для жыцця. Хлопчык Янка паставіў карціну ля сцяны хаты, каб яна не прамокла, і гучна паклікаў свайго сабачку. «Шарык, где ты схаваўся? Пойдзем па грыбы. Глянь, якая вясёлка над лесам, грыбны дожджык прыйшоў». «Ура!» — узрадавалася хмарка, пачуўшы словы хлопчыка. «Я не здарма палівала лес». Ой, шчаслівая хмарка шчодра аддала лесу увесь свой цёплы дожджык. Яна не пашкадавала ні кропелькі вадзіцы. На змоклай зямлі пад кустамі і дрэвамі выраслі грыбы, сыраежкі і лісічкі, падбярозавікі і падасінавікі, махавікі і баравікі. Янка сабраў цэлы кошык грыбоў і прынёс іх маме. «Які ж добры ў мяне сынок, — сказала матуля. Ён здольны мастак і умелы грыбнік». І няхай хлопчык не намаляваў шэрую хмарку на першай карціне, ён абавязкова намалюе яе на другой карціне. Дзе пад залатым дожджыкам выраслі грыбы.